У эфире «Новинный час мясцовый» высвета информационная служба телеканала МКТБ. Я Олеся Ушакова. И сегодня в выпуску. Новый этап перапісу насельніцтва стартовал у Беларуси 21 кастрычніка. Перапісчыкі наведуць грамадзян, якія яшчэ не перапісаліся. Злучаныя Штаты Америки, Беларусь и Молодежь на центральной районной библиотецы імя Максима Богдановича адбылася сустрэча гараджан с супрацоўнікамі лясной службы США. Свято маладосці і здароўя, урачыстае закрыццё трэцяга этапа саюзнай спартакіяды для дзяцей сельскай мясцовасці адбылося ў палацы культуры горада Маладзечна. Новый этап перапісу насельніцтва стартаваў у Беларусі 21 кастрычніка. З гэтага дня перапісчыкі наведуць грамадзян, якія яшчэ не зарэгістраваліся. Перапіс насельніцтва прадоўжыцца да 30 кастрычніка. Да гэтага тэрміну ў краіне працягнуць работу і стацыянарныя участкі. Іх больш за 600 ва ўсіх рэгіёнах краіны. Дзякуючы укараненню лічбавых тэхналогій удалося істотна скараціць колькасць перапісчыкаў. Калі ў 2008 годзе іх працавала 48 тысяч чалавек, то ў гэтым 12,5 тысяч. Да таго ж інтэрнэт-перапіс эканоміць значную суму на працоўцы інфармацыі. Па дадзеных Белстата, кожны другі беларус ужо перапісаўся праз інтэрнэт, і на стацыянарных участках зарэгістраваліся амаль 5 мільёнаў беларусаў. Найбольш актыўную перапісу удзельнічае сталіца. У Мінску перапісаліся ўжо больш за 1 мільён чалавек. Увогуле на Меншчыне працэс ідзе хутчэй, чым у іншых рэгіёнах. Анлайн і на участках запоўнілі анкеты 922 тысячи человек. На данный момент у нас в районе работает 6 стационарных участков. Один стационарный участок на Ясинского, 25, отдел статистики. Второй стационарный участок – это площадь Центральная, политехнический колледж. Третий стационарный участок – это Янки Купалы, 110, музыкальная школа. И также 3 стационарных участка в районе – это сельский совет Красницкий, Чистинский сельский совет и поселковый Родошковический совет. Статистические участки стационарные работают до 30 октября. Ежедневно с 9 утра до 8 вечера, без выходных и без обеденного перерыва. Размова улады з народам працягваецца. 26 кастрычніка з 9 раніцы до 12 дня прамую тэлефонную лінію правядзе Маркевіч Іван Станіславович, намеснік старшыні Мінскага абласнога выканаўчага камітэта, дэпутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу рэспублікі. Звярнуцца да яго можна па нумары 541 60. У гэты ж дзень і час у Маладзечне на сувязь выйдзе старшыня раённага савета дэпутатаў Паўкшта Андрэй Анатольевич. Званкі будуць прымацца па нумары 77 78 58. Злучаныя Штаты Америки, Беларусь и Молодежна. У центральной районной библиотецы імя Максима Богдановича адбылася сустрэча супрацоўнікаў лясной службы США, Маладзечнскага лясгаса, райвыканкама і школьнікаў. Інтэрактыўную гутарку об абароне лесу правялі дырэктар Цэнтра даследаванняў паўднёва-ўсходняй Аляскі Леслі Свада і супрацоўнік лясной службы США Міч Робертс. Падзяліцца вопытам Злучаных Штатаў па папярэджанні лясных пажараў – такая мэта візіта замежных гасцей. У США дзейнічае цэлая грамадзянская кампанія, што абараняе лес ад агню. Леслі Свада выказала спадзяванне, што па выніках сустрэч у Беларусі таксама з'явяцца аналагічныя суполкі. А таксама адзначыла, што такія візіты цудоўныя магчымасць заклікаць моладзь да абароны навакольнага асяроддзя на нашай планете. Мерапрыемство проходило на английской мове. Я работаю на лесную службу США уже последние 25 лет, и на протяжении этого времени я занимаюсь вопросами такого гражданского, вопросами просвещения относительно того, каким образом сохранять природное богатство, лесное достояние и каким образом приобщать к этому делу молодежь. Я в Беларуси уже 10-й день. У нас были выступления в различных библиотеках Беларуси, там, где у посольства США в Беларуси есть вот такие информационные уголки, как здесь, в Молодечном. Мы выступали перед молодежными студенческими аудиториями с целью приобщения их к делу защиты лесного достояния. Мы были в Налибокском заказнике и были в Березинском биосферном заповеднике, где общались с профессиональными аудиториями. И я также узнавала для себя много нового, а не только делилась опытом своей работы.
«Мама можа ўсё». Под такой назвай у Мінскім абласным краязнаўчым музеі адбылося ўрачыстае адкрыццё выставы, прымеркаванай да Дня маці. На экспазіцыі прадстаўлены творы выяўленчага і дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва самых розных накірункаў і жанраў. Жывапіс, беларускія дываны, аплікацыі з саломы, фармальная кампазіцыя. Больш за 20 мастачак жанчын выставілі свае працы на публіку. Пераважная большасць з іх займаецца мастацтвам прафесійна і выкладаюць ва ўстановах адукацыі і культуры маладзечаншчыны. Сярод аўтараў работ 5 шматдзетных маці, менавіта дзеці. Крыніца натхнення клапатлівых матуль. Дзякуючы сынам і дочкам з'явіліся многія працы, дзеліцца з намі творцы. Выстава працягне сваю працу до 17 листопада. В центральной части находятся работы Инги Кузнецовой. Одна из работ называется «Мама и я». Это портрет ее, автопортрет вместе с мамой. Еще очень интересная работа Людмилы Лютуновой. Такие слегка юмористичные, яркие. Называется версия «З'явлення». И очень философские, глубокие. Ларисы Шулицкой. Это «Яблоко. Философия греха». Свою працу «Яблочный спас» я присвячаю сваёй матулі, якая ўсё жыццё смуткавала па сваім заўчасна памерлым немаўляці. І яна, як усе астатнія беларускія жанчыны, прытрымлівалася такой традыцыі не есці да яблычнага спасу яблыкаў новага ўражаю. Праца выканана ў новай для мяне тэхніцы роспіс па тканіне. Чаму яна новая? Таму што з гэтага года я вырашыла прытрымлівацца старадаўніх традыцый роспісу па тканіне, без прымянення абрысу. Дагэтуль я рабіла свае працы батыкі ў сучаснай тэхніцы. Узнагароды знайшлі чэмпіёнаў. На саюзнай спартакіядзе ў 2 відах спорту, плаванні і настольным тэнісе, разыгрываліся камплекты медалёў не толькі ў камандным, але і асабістым першынстве. Хто стаў лепшым, раскажуць нашы карэспандэнты. Плавание на турнирах усіх рангаў застаецца самым медалеёмкім відам спорту. Саюзная спартакіяда школьнікаў Беларусі і Расіі таксама не выключэнне. У асабістым і камандным першынстве былі вызначаны пераможцы і прызёры сярод юнакоў і дзяўчат на дыстанцыі 50 метраў вольным стылем, брасам і на спіне, а таксама ў змешанай эстафеце 4 па 50 метраў і 100 метраў комплексным плаваннем. Практычна ўвесь п'едэстал ва ўсіх відах быў заняты расійскімі спартсменамі. Абсолютная большасць узнагарод атрымала чувашскую и пензенскую прописку. Своим результатом мы довольны, потому что скоро дойдем до 2-го взрослого разряда. И я получила первое место по 50 брас. Побила один рекорд свой. 2-е место я получила на плавании на спине. 2-е место 3-е место я получила по кролю. 3-е место второе место это наше общекомандное. Заняла 3-е место по виду плавания спина. Хочу приезжать сюда каждый год и занимать каждый раз новые места. Беларусы змаглі сябе рэабілітаваць у настольным тэнісе. У сваіх групах і хлопцы і дзяўчаты займалі 2-е, 3-е месцы. І хаця ў фінальных гульнях ім не пашанцавала стаць пераможцамі ў асабістым першынстве, але затое усе набраныя ачкі вывелі ў лік прызёраў іх каманды, што таксама нядрэнна. Лепшымі ў гэтым відзе спорту сталі прадстаўнікі Ростовскай вобласці і ў асабістых, і ў парных спаборніцтвах. Турнир был сложный, были сложные соперники, но мы все-таки справились с этим и заняли 1-е место. 1-е место команды. И смешанные пары 3-е место. У меня старший товарищ, мой тренер, на пенсии уже, на заслуженном отдыхе. Он мне, знаете, как говорил, всегда им вопрос задавали такой. Просто, говорит, каждый день на работу надо ходить. Да, весь секрет. А сакрэт сапраўдных перамог раскрылі юным спортсменам паралімпійскія чэмпіёны па плаванню наши земляки Дмитрий и Роман Салеи. Желаю усердия, трудолюбивости и желания победы и стремления к победе. И тогда все будет. Будут и победы, и будут медали, и все остальное. И успехов. Поставить цель, добиваться своих успехов. И стремиться постигать новые вершины. Стремиться только к лучшему. Главное верить в себя, достигать всего, чего задумал.
Медалі, дыпломы і падарункі ў загарадным комплексе «Лідія» уручалі юным спартсменам славутыя алімпійскія чэмпіёны, гімнастка Антаніна Кошаль і веласіпедыст Владзімир Камінскі, а таксама Эрнест Яроменко, алімпійскі арбітр. Госці выкасалі спадзяванне, што і па жыцці школьнікі будуць заставацца вернымі правілам спорту, паважаць сваіх сапернікаў і выконваць законы дабрыні, взаемадапамогі, дружбы і милосердности. Нет разделения, и дети все белорусские, российские дети, они сидят вместе, стоят вместе, переговариваются. И у нас уже, есть, конечно же, мобильная связь, интернет. Я думаю, что дети дальше будут продолжать общаться через тот же интернет. На добрую и долгую память про наш город и спортивный форум, автографы и фотосессии с олимпийскими чемпионами. А супрацоўнікі радыё FM «Маладзечна» таксама зрабілі дзецям і дарослым цудоўны падарунак. Правялі вечарам развітальную дыскатэку. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Свято маладосці і здароўя. Урачыстае закрыццё трэцяга этапа саюзнай спартакіяды для дзяцей сельскай мясцовасці адбылося ў Палацы культуры горада Маладзечна. Падрабязнасці ў наступным сюжэце. Вось ужо 17 год спартакіяда падарожнічае па гарадах саюзнай дзяржавы. За гэты час у спаборніцтвах прынялі ўдзел больш чым 10 тысяч школьнікаў і студэнтаў. 2 гарады Расіі і 2 Беларусі штогод становяцца гаспадарамі спартыўнага форуму. Сёлета трэці этап спартакіяды сустракала Маладзечна. Расійскае прадстаўніцтва на свяце спорту было сапраўды шырокім. Пензенская, Ростовская вобласці, Урал, Чувашская рэспубліка, Рэспубліка Паўночная Сеція, Аланія. У баскетболе, плаванні і настольным тэнісе спаборнічалі з сапернікамі спартсмены з Брэсцкай, Гомельскай, Гродзенскай, Мінскай і Магілёўскай абласцей Беларусі. А вынікі ёсць, і гэта відавочна. Дыпломы, медалі і падарункі. Мы заняли 2 место в спартакиаде по стритболу среди мальчиков. Мальчики довольны. Они стали сильнее. Они стали спортивнее, подружились, мы считаем, с россиянами. Не бывает легких побед. Очень все команды уровень от 1 до 8 везде большое сопротивление. Приходилось прикладывать много усилий и ребятам, и тренеру. А по поводу, долго работали, да, занимались, тренировались, участвовали в турнирах. Вот это сейчас, оно воплотилось вот в это 1 место. Для нас это было неожиданно, такой состав, очень сильный уровень от Ростовской области. Там были приблизительно уровень первого кандидата мастера спорта. Учитывая то, что мы занимаемся только кружковой работой, очень редко мы собираемся 1-2 раза в неделю, а вот послушавшие их, они собираются 5-6. Потому для нас это очень большой результат. Спасибо детям, молодцы, собрались, не дрогнули. У турніры па стритболу лепшымі сярод дзяўчат аказаліся спартсменкі з Паўночнай Асеціі і Аланіі, а ў юнакоў каманда з Ростовскай вобласці. У плаванні кубак пераможцаў заваявалі школьнікі з Чувашыі, а ў настольным тэнісе прадстаўнікі зноў жа Ростовскай вобласці. Каманды беларусаў з Міншчыны і Гродзеншчыны сталі сярэбранымі і бронзавымі прызёрамі ў юнацкім турніры па баскетболу. Таксама 3е месца занялі ў гэтым відзе спорту і школьніцы з Брэшчыны. У плаванні мы засталіся без узнагарод у камандным заліку, затое ў настольным тэнісе прадстаўнікі Брэсцкай і Гродзенскай абласцей падняліся на 2-ю і 3-ю прыступку п'едэстала гонару. Прапагандуючы здаровы лад жыцця і спорт, ствараючы ўсе ўмовы для заняткаў рознымі яго відамі, дарослыя абедзвюх краін актыўна працуюць на станаўленне здаровых нацый Беларусі і Расіі. Это был незабываемый праздник. Здесь было все. И радость побед, и слезы поражений. Но спорт есть спорт, и побеждает сильнейший. Гостеприимная, солнечная Беларусь, Молодеченская земля. Спасибо тебе большое за то тепло, которое ты подарила нам в эти дни, за то гостеприимство, за то дружелюбие. Спасибо. Наш горад свой эпітэт сонечны апраўдаў у гэтыя кастрычніцкія дні на ўсе 100%.
Дарослыя дзеці былі сагрэты дабрадушнасцю і сардэчнасцю, взаемапавагай і шчырасцю адносін. І як не сумна развітвацца, але маладзечна перадае эстафету спартакіяды сапраўды сонечнаму расійскаму гораду, сталіцы зімовай алімпіяды 2014 года, гораду Сочи. Там беларусы і расіяне зноў сустрэнуцца ў чэсных спартыўных паядынках і паціснуць адзін аднаму рукі ў канцы кастрычніка. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Дзякуй маладзечнай і да новых сустрэч. Юныя спартсмены і іх трэнеры не толькі змагаліся за месцы на п'едэстале гонору і падлічвалі набраныя балы пасля кожных спаборніцтваў. Арганізатары падрыхтавалі для гасцей цікавую культурную праграму. Экскурсіі, вечары дружбы, дыскатэкі, якія ўражанні павязуць расіяне і беларусы на сваю малую радзіму, даведалася наша здымачная група. Здесь очень дружелюбные люди. Мы очень много с кем подружились, не только из России, но и из Белоруссии. Очень хорошие и тренера, и команды. Мне понравилось бороться в баскетболе, стритболе. Очень было прикольно бороться за места и болеть за соперников и за наших россиян. Поехали в библиотеку, на крыше побывали. Там был очень классный вид. И еще обязательно дискотека. Очень понравилось. Очень я рада, что сюда вообще приехала. Не хочется уезжать завтра. Хочется еще на неделю остаться и бегать, прыгать, скакать, в комнате стучаться, типа чаек пить с соседками. Я сюда приезжаю первый раз. Мне здесь очень понравилось. Здесь все чисто. Мы были в Минске на экскурсии, в музее Победы. Мы там рассматривали разные экспонаты, оружие, танки, самолеты. Мне понравились эти соревнования всем. Я хочу еще раз побывать в Беларуси. Здесь очень красиво. Наступны агляд падзей ужо заўтра 19 гадзіне. На гэтым я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.